Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў – ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаю, меня зовут Полина, я капитан команды установы адукацыі Гомельскі дзяржаўны медыцынскі універсітэт. І са мной на гульню прыйшлі Валерыя, Роман, Алексей і Анастасія. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску мысль, па-беларуску. Ці верыце вы, што словы крыўдна і якасна прыслоўі? Які склон наступны пасля давальнага? Успомніце імя князя, што лічыцца заснавальнікам Вялікага княства літоўскага. Ці верыце вы, што Гута – гэта даўнейшая назва лесапільні? Як адным словам назваць уладара княства? У народзе кажуць слова серабро, а маўчанне. Выдуманае імя або прозвішча, пад якім часта выступаюць пісьменнікі ці мастакі, гэта у якім месяцы беларусы адзначаюць свята працы? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Па-руску тулуп, па-беларуску у якім стагоддзі адбылася Грунвальдская бітва? Тры удзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Анастасия. Я набрала большую колькость баллов, а тому гулять буду другой и выбираю категорию мова. Меня зовут Роман. Я набрал другую колькость баллов. Я выбираю категорию история и буду гулять третьим. Меня зовут Полина. Мне засталась категория культура и гуляю я першай. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Паліна, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста.
Паліна, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Гэта ўзаемна. Скажыце, калі ласка, вы студэнтка якога курса Гомельскага медыцынскага універсітэта? 6-го курса. Зразумела, дык у вас ужо было размеркаванне, магчыма, кім вы будзеце? Так, размеркаванне ўжо было, я буду врачом-тэрапеўтам. Я буду працаваць і на кафедры ў нашым універсітэце, і таксама буду лячыць людзей і буду займацца наукай. Я планую паступаць у аспірантуру. Зразумела, гэта добра. Скажыце, калі ласка, ці хапае часу не толькі на вучобу, але і на нейкія цікавыя справы? Канешне, хапае. Паміма вучобы я таксама і прафсаюзная актывістка. Таксама мне хапае часу і на спорт. Скажыце, калі ласка, а чаму культура? Таму што я яшчэ са школы займаюся беларускай мовай. Я неаднакратна прынимала ўдзел у алімпіядах па беларускай мове. І вельмі цікаўлюся культурай. Я люблю чытаць і чытаць на беларускай мове. Ну, яшчэ одно пытанне. Вы родам адкуль? Дзе ваша малая радзіма? Мая малая радзіма – гэта Жыткавічы, як іх клічуць дзікі запад Гомельскай вобласці. Як і кожнаму гульцу, які трапляе на гэтую вялікую пляцоўку, я вам зараз жадаю перамогі. Дзякую. Ну і першае пытанне, увага. Які з прапанаваных твораў старажытнай беларускай літаратуры не з'яўляецца ананімным? Пахвала Вітаўту, прамова Мялешкі ці песня пра зубра? Я лічу, што гэта песня пра зубра, таму што, калі я правільна памятаю, то яе напісаў Мікола Гусоўскі. Таму я абіраю песню пра зубра. Я зразумела, вы так упэўнена, з прозвішчам, імем аўтара. Мне нічога не застаецца, як прыняць ваш адказ. Пахвала Вітаўту. Гэта помнік беларускай літаратуры 15 стагоддзя, адзін з першых твораў беларускай свецкай панегірычнай прозы. Гэты твор напісаны невядомым аўтарам у Смаленску ў канцы 1420 года. Прамова Мялешкі – ананімны сатырычны твор, складзены прыкладна каля 20-30-х гадоў 17 стагоддзя. А вось песня пра зубра, Мікола Гусоўскі яе напісаў, вы правільна адказалі. Аліна, а дарэчы, вось такое мне пытанне. Ці ёсць сярод вашых родных, блізкіх, знаёмых урачы? Так, мае бацькі абодва з'яўляюцца врачамі на хуткай медыцынскай дапамозе ў маім горадзе. Вы працягваеце дынастыю. Так. Цудоўна. Пытанне. Звярніце ўвагу на фотаздымак. Гэты мастацкі твор мае назву «Габелен стагоддзя». А які беларускі мастак з'яўляецца яго аўтарам? Аляксандр Кішчанка, Андрэй Бембель ці Май Данцых? Хто аўтар, дакладна не ведаю. Чамусьці мне падаецца, што або Аляксандр Кішчанка, або Андрэй Бембель. І які вывад вы робіце? Вы будзеце далей разглядаць гэтыя імёны, ці ўсё ж такі спытаеце ў вашых сяброў? А можа, рызыкнеце? Вы, дарэчы, рызыковы чалавек, Паліна? Не. Не. Я магу ўзяць падказку у маіх калег. Такая магчымасць ёсць. Мае калегі, калі ласка, дапамажыце мне адказаць на гэтае пытанне. Александр Кішчанка. Паліна, вось што мы атрымалі, які вынік? Усе твае сябры гавораць, што трэба браць варыянт А. Аляксандр Кішчанка. А што скажаце вы? Я згодна з іх думкай, таму я абіраю варыянт А, Александр Кішчанка. Добра, я прымаю ваш адказ. Андрэй Бембель, народны мастак БССР, скульптар. Ён не займаўся габеленамі. Май Данцых, народны мастак Беларусі, жывапісец. Таксама не займаўся габеленамі. А вось гэта твор народнага мастака Беларусі Аляксандра Кішчанкі. Малайчына. Дякую.
Паліна, ідзем далей. У якім з абласных цэнтраў быў узведзены самы першы ў Беларусі будынак для паказу тэатральных прадстаўленняў? Варыянты: Магілёў, Гродна, Гомель. Зразумела пытанне, я лічу, што гэта Гродна. Вы так хутка даеце адказы на ўсе пытанні? Урач павінен дакладна і хутка прымаць вырашэнне. Зразумела. Вы думаеце, што менавіта Гродна. А чаму? Вы памятаеце, як выглядае тэатр у Гродні? Так. Такі сучасны будынак, я б сказала. Але, магчыма... На яго месцы быў іншы будынак, так? І Магчыма. Гродна для мяне гэта нейкі культурны цэнтр Беларусі. Таму я лічу, што гэта Гродна менавіта. Гомель, Магілёў не разглядаеце? Чамусьці кажацца, здаецца, што не. Канчатковы ваш адказ? Гродна. Самы першы ў Беларусі будынак узведзены менавіта для паказу тэатральных прадстаўленняў. У весну 1888 года у ім адбыўся першы спектакль. Будынак абласнога драматычнага тэатра, першы будынак, з'явіўся у Магілёве. Паліна, вы памыліліся. Ідзем далей. Добра. Чацвёртае пытанне. Скажыце, якую назву у 11-17 стагоддзях насіў гэты старажытны беларускі інструмент? Варыянты: смык, басетля ці цытра. Інструмент напамінае скрыпку сучасную. І таму мне кажется, што гэта смык. Я выбіраю гэты варыянт адказу. А што вы ведаеце пра басетлю і цытру? Як яны выглядаюць? Вось нават не магу ўявіць сабе, як яны могуць выглядаць. І вы думаеце, што менавіта смык? Так, таму што прылада, якой граюць на скрыпцы, называецца смычок. Так. І таму, магчыма, інструмент цалкам і называецца смык. Канчатковы адказ. Я прымаю яго. Дзякуй. Паліна, басетля вельмі падобна да скрыпкі формамі. І каб граць на ёй, таксама патрэбны смычок. Але на фотаздымку не басетля. І не цытра. Гэта смык. Увага, пытанне такое. Кінастудыя «Савецкая Беларусь» была заснавана ў 1928 годзе. А ў якім горадзе яна працавала па прычыне адсутнасці тэхнічнай базы? У Кіеве, Маскве ці Ленінградзе? Мне здаецца, што ў Ленінградзе менавіта. Ведаю, што некаторыя фільмы былі зняты як у Беларусі, так і ў Ленінградзе, што было некалькі лакацый у з'ёмках. Таму здаецца, што Ленінград. Не памяняеце думку? Не мяняю думку. Ленінград. Так. Я прымаю ваш адказ. З 1946 года кінастудыя «Савецкая Беларусь» была перайменавана ў «Беларусьфільм». І да 1939 года яна працавала не ў Мінску, не ў Кіеве і не ў Маскве. Гэта Ленінград. Цудоўна. Паліна, я вас віншую. Вось так незаўважна мы дабраліся да апошняга пытання вашай гульні. Родная мова, цудоўная мова. Ты нашых думак уток і аснова. Матчын дарунак ад самай калыскі. Ты самацветаў, яскравая нізка. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі, Паліна? Пімен Панченка, Якуб Колас ці Уладзімір Дубоўка? Чамусь мне здаецца, што або Пімен Панченка, або Якуб Колас. А чаму не разглядаеце Уладзіміра Дубоўку? Я памятаю яго другі твор, і як-то ён мне не згучны з гэтым, таму лічу, што пэўна не. Ну, я спяшаюся вам падказаць, што кожны з гэтых аўтараў, кожны, пісаў вершы пра родную мову. Гэта я памятаю, так.
Я выбираю Пімена Панченко. Пімен Панченка. Канчаткова. Так. Я прымаю ваш адказ. Гэты верш быў напісаны ў 1966 годзе і напісаў яго Уладзімір Дубоўка. Нічога страшнага, Паліна. 40 балаў у вас, але 2 гульні вашых калег яшчэ наперадзе. І колькі яны набяруць, мы не ведаем. Зараз я расказваю вам пра тое, што вы можаце удвая, максімальна удвая павялічыць вашу суму балаў. У такім разе трэба пайсці ва-банк і ўсе балы паставіць на кон. Атрымаць ад мяне пытанне, якое не будзе мець варыянтаў адказаў і якое будзе ўжо не на тэму культуры. Не, я не рызыковы чалавек. Пакідаеце свае 40. Так. Паліна, я дзякую вам за вашу ўпэўненасць, за вашу мэтанакіраванасць і за тое, што вы прыгажуня і разумніца. Дзякую вам вялікі. Мне было вельмі прыемна пазнаёміцца і гуляць з вамі. І вам вялікі дзякуй за такія цікавыя пытанні. Анастасія, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Добрый день. Вы студэнтка якога курса? Другого уже. Вось кола вашых інтарэсаў, навуковых і па жыцці. Раскажыце пра гэта. Складаю вершы, таксама малюю, таксама являюсь арганізатарам інтэлектуальных гульняў. Ну, кім вы сябе бачыце ў медыцыне, Насця? Пакуль не бачу, но, мабыць, буду судмедэкспертам. Вось так, у той бок. Да. Зразумела. Насця, а вось чаму вы выбралі менавіта мову? Я разважала гісторыя або мова, вырашыла ўзяць мову, так. Пачынаем? Да. Пачынаем. Першае пытанне. Назовіце правільны варыянт ужывання дзеяслова «бегчы» з прапанаваных. Куды вы бяжыце? Куды вы бягіце? Ці куды вы бежыце? Ну, куды вы бягіце? Бягіце гэта як... Гэта не то. Не тое. Куда вы бежыце таксама. Мабыць, куды вы бяжыце? Гэта Куды вы бяжыце? больш на слуху. Насця, я ж яшчэ хочу сказаць, што у вас ёсць адна падказка вашых сяброў, вашай каманды, але адна на гульню. Калі хочаце, вы можаце нават на першым пытанні выкарыстаць. Я пачакаю. Ну, пусть куды вы бяжыце все-таки. Я прымаю ваш адказ. Правільны варыянт ужывання дзеяслова «бегчы». Ну, дакладна не бягіце. І не бяжыце. Правільна сказаць, куды вы бежыце. З націскам на апошнім складзе. Наступнае пытанне. Увага, увага. Вы памятаеце, дарэчы, на памяць алфавіт? Да, надеюсь. Які алфавіт вы памятаеце на памяць англійскі? Рускі, англійскі, латынскі. А беларускі? Беларускі таксама. Беларускі таксама, гэта добра. Насця, які парадак прапанаваных літар у беларускім алфавіце? 3 варыянты. Х-Ц-Ч, Ч-Х-Ц ці Х-Ч-Ц. Я не супраць, калі вы увесь алфавіт згадаеце. А, Б, В, Г, Д, Е, Ё, Ж, З, І кароткая, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, нескладовая, Х, Ц, Ш. Шукаем? Першы варыянт А. У, Ф, Х, Ц, Ч. Насця, гэта дакладны адказ. Наступнае пытанне. Які з варыянтаў напісання парадкавага састаўнога лічэбніка адпавядае правілам? Варыянт А.
325-тысячный. Усе словы пишутся асобна. Далей. 325-тысячный. Усе словы асобна, але ўжо 300 у нас. Ці 325-тысячны адным словам. Другі варыянт точно нет, так кожная цифра должна склоняться. Таким чынам вы разглядаеце два варыянты. Да. Першы ці апошні, А ці В. Да. Так? І розніца ў тым, ці гэтыя словы пішуцца асобна ўсе, ці ўсё пішацца адным словом, без прабелаў. Так, я пытаюсь вспомнить прыклады. 300, допустим, у 325-тысячным годзе, як бы я это написала. Ну, пусть будзе вариант В. Варыянт В. Вось выбираем такое доўгае слово, якое без адзінага прабела пішацца. Да. Ну, калі бы я была составителем, то я бы сделала именно так, чтобы вучні вот так писали. Добра, добра, Настя, я прымаю ваш адказ. Парадкавыя састаўныя лічэбнікі, якія заканчваюцца на тысячны, мільённы, мільярдны, пішуцца разам. Вы правильно адказалі, Настя, вы малайчына. Настя, ужо чацвёртае пытанне, палавіну вы прайшлі. Якое з трох напісаных словазлучэнняў не адпавядае граматычнай норме? Трое шчанят, трое коней, трое сабак. Ну, шчаня, яно маё, может быть, трое шчанёў якіх-небудзь. Шчанёў? Ну, это так, Ага. вольныя ну, гэта думкі. ў плане разважання. Да. Угу. Трое коней, я подумаю. Трое собак. Не адпавядае. Не Погодзь, адпавядае. не адпавядае. Тут два правільныя варыянты, і толькі адзін неправільны. Трэба памылку знайсці. Трое собак. А вот тут я бы попросила подсказки. Вы думаеце, на гэтае пытанне вам змогуць дапамагчы вашы сябры? Да. Добра. Дорогие коллеги, мне треба ваша подсказка. 3 собаки. Отправляю? Да. Да. Настя, каманда разгледзела гэтае пытанне і вырашыла, не адпавядае граматычнай норме словазлучэнне трое сабак. Я им доверяю, так что трое собак. Трое сабак. Добра, я прымаю ваш адказ. Ужываць зборныя лічэбнікі у беларускай мове можна з назвамі маладых істот. Трое шчанят. Гэта правільны варыянт. А таксама зборныя лічэбнікі можна ўжываць са словамі дзеці, людзі, коні, свінні і гусі. Таму і трое коней можна сказаць. А вось сабак у гэтым спісе няма. Вы правільна адказалі, малайчына. Настя, а як вы з фразеалагізмамі сябруеце? Ну, больш-менш, да. Добра, а у сваім маўленні ўжываеце? О, да. Якія, напрыклад? Да, фразеологизмы. Так нават и не вспомню. Не все то золото, что блестит. Блішчыць. Добра, добра. Ну, зараз мы пра фразеалагізм браць у шоры. Якое значэнне мае фразеалагізм браць у шоры? І варыянты: абмяжоўваць ва ўчынках, акружаць клопатам, браць адказнасць на сябе. Ну, шоры, я ведаю, гэта для коней такие на глаза, каб яны не пугались. Так что, ну, окружать клопотом нет, брать отказность на себе тоже нет, а вот обмяжовывать во учинках, обмяжовывать, это же по-русски, ограничивать. Я думаю, что это будет, да, брать у шоры, это обмяжовывать во учинках. Прымаю адказ. Добра. Фразеалагізм браць у шоры мае значэнне абмяжоўваць ва ўчынках, малайчына. І апошняе пытанне, Настя. Увага, увага. Які з прапанаваных варыянтаў словазлучэння ужыты правільна? Звяртацца па адрасе, звяртацца на адрас ці звяртацца па адрасу?
Как будто на адрес, но по адресе, а не А. Дакладна не Дакладна. звяртацца по адресе. По-моему, нет. Так. По адресу вот что склоняюсь к этому, но на адрес меня смущает. А што вас тут, што вам тут не падабаецца, ці наадварот падабаецца? Из глубин моей памяти смутно всплывают некие правила. Так. И І как вось звяртацца быть на адрес там яны было. былі. Так, на адрес. Но я себе не доверяю. Мабуть, да. Дык які ж з прапанаваных варыянтаў словазлучэння ўжыты правільна? Пусть будзе звяртацца все-таки на адрес. Вот на адрес. На адрес. Добра, я прымаю ваш адказ. І хочу сказаць, што вы выбралі варыянт правільны. Малайчына Насця. Анастасія, у вас 50 балаў. Гэта добры вынік. Але ён можа быць і недастатковым для таго, каб перамагчы ў віктарыне. Таму я вам мушу прапанаваць такі варыянт. Я даю вам 7-е пытанне. Яно не будзе мець варыянтаў адказаў. Калі вы на яго адказваеце, то тыя балы, якія вы паставіце на кон, дапасуюцца да вашай сумы. Калі неправільна адкажаце, то мы адмінусуем гэтую суму. Я не люблю гэтые соревнования, баллы, так что я откажусь. І пакідаеце свае 50 балаў. Анастасія, я віншую вас, вы малайчына. Я спадзяюся, што вам спадабалася гуляць. Вельмі. Роман, я вітаю вас на пляцоўцы вялікай гульні. Вітаю вас. Мне дуже прыемна браць удзел у гэтай віктарыне. Роман, скажыце, калі ласка, вы студэнт якога курса? Я студэнт першага курса. Цудоўна. А адкуль вы прыехалі ў гэты горад вучыцца? Я з горада Магілёва. Вы выбралі гісторыю. А чаму? Таму што я дуже добра вывучаў гісторыю ў школе. Я дуже цікаўлюся гісторыяй. А гісторыя Беларусі? Асабліва гісторыя Беларусі. А ў якім класе вы былі, калі вы зразумелі, што мая будучыня – гэта медыцына? Я быў у 9 класе. А ў вашай сям'і ёсць урачы? Не, у маёй сям'і няма ўрачоў. Вы першы? Так, я першы. Цудоўна. Ну, а зараз мы гуляем. Першае пытанне. Як у старадаўняй беларускай сістэме мер называлася адзінка вымярэння аб'ёму сыпкіх рэчываў, што адпавядала прыкладна 1/4 вядра? Гэта кварта, бочка ці гарніц? Мне падказваю, што гэта або першы, або трэці варыянт, таму што на лацінскай мове кварта гэта 4. І гэта можа адносіцца да чвэрці. Але ж не заўсёды ў беларускай мове былі лацінскія словы, таму мне кажется гарніц. Гарніц. Так. А чым вам падабаецца гэтае слово і чым не падабаецца бочка? Таму што, бочка гэта бочка. Часцей за ўсё бочка гэта вялікая бочка. Зразумела. Кварта, вось на якой вы засяроджвалі ўвагу, гэта 4-я частка гарніца. Гэта менш, чым гарніц. 0,7 літра. Бочка гэта бочка. А вось гарніц, ён вагаўся ад амаль 3 літраў да 5 і больш. Правільны адказ. Гарніц. Малайчына. Ці цікавіцеся вы гісторыяй Вялікай Айчыннай вайны? Гісторыя Вялікай Айчыннай вайны – гэта дуже важная тема для Беларусі, і кожны беларус должен яе ведаць. Мой прадзед удзельнічаў у Вялікай Айчыннай вайны. Прыйшоў з вайны? Прыйшоў з вайны. Ён быў партызанам. На момент вайны яму было 14. Роман, пытанне. Як называлася падпольная арганізацыя, што ў 1942 годзе аб'яднала ў акупаваным Магілёве каля 40 груп? Юныя мсціўцы, камітэт садзеяння Чырвонай арміі ці Андруша?
я могу сразу адказаць на гэты вопрос. Гэта юныя мсціўцы. Так сталася, Роман, што вам, ураджэнцу Магілёва, трапляецца пытанне Пра Магілёў. пра Магілёў. Вы гаворыце, што падпольная арганізацыя, што ў 42-м годзе аб'яднала ў акупаваным Магілёве каля 40 груп, гэта арганізацыя называецца «Юныя мсціўцы». Добра, я прыняла ваш адказ. Справа ў тым, што група Андруша дзейнічала ў гады Вялікай Айчыннай у Мінску. Юныя мсціўцы на Віцебшчыне. А камітэт садзейнічання Чырвонай арміі – гэта падпольная арганізацыя, якая аб'яднала каля 40 груп, дзейнічала ў Магілёве. Ну, крышачку памыліліся. Нічога страшнага, ідзем далей. Трэцяе пытанне. Як у часы Вялікага княства Літоўскага называлася прадпрыемства па вытворчасці шаўковых паясоў? Варыянты: персіярня, бровар ці тартак. Мы сразу откидаем вариант Б, бровар, потому что это пивоварня. Добра, ведаеце. З двух вы зараз выбіраеце: персіярня ці тартак. Так? Так, персіярня – гэта штосьці з краіны Персіі. Так. Давайте мы скарыстуемся дапамогай маіх сябраў. Так, вы хочаце ўзяць дапамогу сяброў? Так. Добра. Сябры, я хочу у вас попросить дапамогі з гэтым пытаннем. Персіярня ці тартак? Варыянт А, персіярня, Роман, гавораць вашы сябры. Я згоден з імі. Вы з імі згодны і бераце варыянт А. А. Добра. Бровар – гэта месца, дзе варылі піва. Тартак – гэта месца, дзе пілавалі лес і дровы. А вось персіярня – гэта якраз майстэрня, дзе выраблялі шаўковыя паясы. Вы правільна адказалі. Добра, малайчына, Роман, вы знайшлі адказ і на гэтае пытанне. І вось цяпер пытанне нумар 4. Успомніце імя савецкай медсястры, героя Савецкага Саюза, якая за 8 месяцаў знаходжання на фронте вынесла з поля боя 123 параненых. Зінаіда Тусналобава-Марченко, Лілія Карастаянова ці Галіна Дакутовіч. Калі ласка, ваше разважанне. Ці ёсць вуліцы ў Магілёве, напрыклад, якія носяць вось імёны гэтых жанчын? Такіх вуліц няма. Не ведаеце? Не ведаю. Ну, у Гомелі, напрыклад, ёсць вуліца Ліліі Карастаянавай і вуліца Галіны Дакутовіч. Вы ўжо дакладна ведаеце. Так. Я між гэтымі двумя імёнамі выбіраю. Менавіта. А Зінаіда Тусналобава-Марченко? Штосьці мне падказвае, што не, гэта не яна. Але дакладных ведаў не маеце на гэты конт. Мне штосьці падказвае, што гэта адказ В, Галіна Дакутовіч. Галіна Дакутовіч. Ну, добра, я прымаю гэты адказ. Галіна Дакутовіч, савецкая лётчыца, штурман самалёта, ажыццявіла 136 баявых вылетаў. Цяпер вы разумееце, што гэта неправільны адказ, Роман, на жаль. На жаль. Дарэчы, Лілія Карастаянова, удзельніца партызанскага руху, журналістка, а вось Зінаіда Тусналобава-Марченко пазбавілася рук і ног, ратуючы жыццё савецкім салдатам. Яна стала героем Савецкага Саюза, кавалерам шэрагаў ордэнаў і медалёў, сярод якіх медаль міжнароднага чырвонага крыжа Флоренс Найтингейл. Ідзем далей. Роман, ідзем далей. Якая са збожжавых культур на працягу многіх стагоддзяў была найбольш распаўсюджанай у гаспадарчым жыцці беларусаў? Варыянты: ячмень, жыта ці пшаніца. Ячмень, жыта, У пшаніца. Беларусі не дуже цёплы клімат, і пшаніца ў Беларусі яна больш як тэхнічная культура, а не для хлеба.
Ячмень. Ячмень гэта дуже асабліва культура, якая использовалась для каш, для піва. А жыта пеклі хлеб, і жытні хлеб гэта ён і зараз дуже папулярны. Жыта ў ўсіх пачти произведениях беларускай мовы ёсць. Згадваецца, так. Адказ Б – жыта. Прымаць адказ? Так. Прымаю. Добра. Самай папулярнай са збожжавых культур было жыта, а вось пшаніцу амаль не вырошчвалі. Дзякуй, Роман, за вашы веды. Гэта правільны адказ. І апошняе пытанне. Назавіце першую ў Еўропе жанчыну, якая атрымала вучонае званне прафесара філасофіі. Стэфанія Станюта, Ганна Тумаркін ці Варвара Руднева-Кашаварова? Мы сразу откидаем Стефанию Станюту, потому что это белорусская актриса. И остается Варвара Руднева-Кашаварова альбо Ганна Тумаркін. Кожная з гэтых жанчын мае дачыненне да Беларусі. Але ж у Беларусі, скорей за ўсё, не было ж на тот момент універсітэту, де была філасофія, щоб отримати вучонае званне. Тому хтось мне подсказывае, што гэта Ганна Тумаркін. Добра, я прымаю ваш адказ. Стефанія Станюта. Савецкая і беларуская актрыса тэатра і кіно. Вы правільна сказалі. Варвара Руднева-Кашаварова. Першая беларуская і расійская жанчына-ўрач. Доктар медыцыны 1841 года нараджэння. А вось Ганна Тумаркін стала прафесарам у 1909 годзе, а нарадзілася яна ў 1875 у мястэчку Дуброўна на Віцебшчыне. Вы правільна адказалі. Роман, у вас 40 балаў. Што я вам прапаную? Разгледзець 7-е пытанне. Яно не будзе мець варыянтаў адказаў і будзе не з катэгорыі гісторыя. Гэта будзе моўнае пытанне. Я не згодзен на гэта пытанне. Роман, дзякую вам за цікавую гульню. Я спадзяюся, вам спадабалася. Так, мне дуже спадабалася гэта гульня. Я дзякую вам за такую магчымасць прыняць удзел у гэтай віктарыне. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну, а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Анастасіі. Анастасія, ён цяпер ваш, валодайце. Это была цікавая гульня. Я думаю, мы сюда еще вернемся. И на социально-гуманитарной кафедре нами будут ганарыцца. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак, у адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць, стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.